Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. І пішли пастухи, спішаючися, і знайшли Марію і Юзефа, і немовля, якое лежало у яслях. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на святої мши у неділю святої сім'ї Єзуса, Марії і Юзефа. Сьогодні, углядаючися у приклад святої сім'ї, віддаємо під Божу опіку нашої сім'ї, молимося об святость для наших сім'їв, щоб годно виконували своє покликання, бути добрим мужем, добрим батьком, доброй жонкой, доброй матью, быть послухмянными и добрыми детьми. Представим хвилину тишині Пану Богу наші молитви і просьби, за якими сьогодні приходимо. Я подчас этой святой мши молюся об ласці життя вічне для померлих сім'ї Козел, для Вацлава і Франтишки. На початку святой мши перепросим Бога за нашу грешність і недосконалость. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вельми велика вина. Тому прошу на святейшую, завсюди Пану Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного.
Боже, Ты даў нам святую сям'ю як прыклад. Учыні просім, каб мы, злучаныя ўзаемнай любоўю, наследавалі цноты ў нашых сем'ях і праз гэта дасягнулі вечнай радасці ў Тваім нябесным доме. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги мудрости Сираха. Пан узвысил айца перед детьми, и маті дав уладу над сынами. Хто шанує айца, той чинить умилостивление за грехи, а хто шанує маті свою, той быццам скарби збирає. Хто шанує айца, той буде тешиться детьми, и в день молитвы своей буде почуты. Хто шанує айца, той буде довго жить, а хто паслухмяны пану, той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай айца свайго ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будзь паблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленне за грахі твае. Гэта Слова Божие. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий, добре тобі буде. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жонка твоя, як урожайна виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые поростки, вокруг стола твоего. Щасливый кожный, кто боится Пана. Ось будем благословленный человек, яким боится Пана. Нехай благословит тебе Пан Сиону. И убачишь добробыт Иерусалема во все дни життя своего. Щасливый кожный, кто боится Пана. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Брати, опраніцеся ж, як вибранці Божие, святые і умилованные, у щиру милосердність, добриню, покору, лагодність, довготерпливість, терпячи одно одного і даруючи собі узаємно, коли хто на кого має кривду, як Пан дарував вам, так і ви. А понад усім гэтым опраніцеся у любов, яка ёсць повязю досконалості, і нехай валадарить у серцях ваших спокой Христовий, до якого ви покликані у одним тілі, і будьте удячними. Слово Христа нехай живе у вас во всій повноті, з усьою мудростю навчайте і наставляйте одно одного псальмами, гімнами і духовними піснями, з удячністю співаючи у серцях ваших Богу. І все, щоб не робили ви словом ці учинком, усе робіте у ім'я Пана Єзуса, дякуючи през Його Богу Айцу. Жонки, підпорядковуйтеся мужам вашим, як належить у Пану. Мужи,
кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай володарить у серцях ваших спокой Христовый. Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Luki. Хвала Тебе, Пане. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Майсея, прынеслі яго ў Єрусалем, каб прадставіць перад Панам. Калі яны выканалі ўсё паводле закону Пана, тады вярнуліся ў Галілею, у горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася, і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божая спачывала на ім. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Мілавана ў Христе Пану, дарагія браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць святой сям'і звяртае увагу на такі момант, пра які, зрэшты, мы, можа, часта забываем, а менавіта, што Езус Христос прыйшоў у гэты свет і быў выхаваны ў сям'і. У гэтым і заключаецца асноўная задума Бога адносна чалавека, каб асноўным асяроддзем жыцця, выхавання, навукі, працы, любові была менавіта сям'я. Чалавек не можа быць, як быццам, згублены або самотны у безыменным натоўпе. Кожны чалавек павінен мець сям'ю. Аднак, на жаль, жыццё і развіццё і ўвогуле функцыянаванне шматлікіх сем'яў знаходзіцца сёння далёка ад таго ўзору, які нам пакінула святая сям'я з Назарэту. І бывае так, што дзеці наогул пазбаўлены неабходных умоваў для ўзрастання і выхавання. Праз гэта адбываецца вельмі вялікая шкода і зраненне такога дзіцяці у сферы эмацыйнага, сямейнага, але таксама і сацыяльнага жыцця. Мае дарагія, у занядбанні развіцця сем'яў заключаецца маральная беднасць, а таксама усялякага роду сацыяльныя паталогіі. І ўрэшце рэшт ад гэтага пакутае ўсё грамадства. Бо як выхаваем маладое пакаленне зараз, такое пасля ў будучыні, далейшай альбо менш далёкай гэтай будучыні, такое будзе мець грамадства. Не раз, як спавяднік, як святар у канфесіянале чую ад старэйшых асабліва людзей, што вось цяпер дзеці не ходзяць у касцёл, не хочуць, не ідуць да Бога, а вось так дрэнна жывуць, нічога не хочуць, не слухаюцца. Каго выхавалі, таго і маем. А якое будзе далей пакаленне? Як цяпер выхоўваем? Ну, трошкі трэба задумацца. У інтарэсах усяго грамадства знаходзіцца тое, каб інстытут, як сям'я, добра функцыянаваў, быў сапраўднай ячэйкай грамадства. Таму менавіта інвеставаць у сям'ю значна больш важна, чым рабіць пэўныя якіясьці інвестыцыі, напрыклад,
інвестыцыі ў лепшыя школы, дамы культуры, асяродкі выхавання. Усё гэта, напэўна, таксама патрэбна, але важна, каб у першую чаргу былі моцныя сем'і, умацаваць сям'ю. Гэтая супольнасць грунтуецца на любові, якая пануе ў сям'і. Любоў і згода з'яўляюцца сэрцам кожнай сям'і, на ўзор сям'і з Назарэта. Аб гэтай праўдзе таксама сведчыць урывак з паслання да каласянаў, у якім святы Павел падкрэслівае неабходнасць унутранай перамены ў імкненні да дасканаласці. Апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, дабрыню, пакору, лагоднасць, доўгацярплівасць. А панад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязю дасканаласці. Гэта асаблівым чынам патрэбна кожнай сям'і, якая будуецца на Божым падмурку. Канешне, нам усім хацелася б, каб у нашых сем'ях панавала сапраўдная любоў, каб мы больш любілі адно аднаго, каб мы усе ішлі да дасканаласці, радасці і стабільнасці ў нашых сем'ях. Сапраўды так часта бывае, што, можа, дзеці не клапоцяцца пра сваіх бацькоў, не шануюць, лічаць сябе разумнейшымі за сваіх бацькоў. Але таксама бывае, што і бацькі занадта занятыя сваёй працай, можа, сваім адпачынкам, хобі, сябрамі, што не звяртаюць увагу на сваіх дзяцей, на праблемы, якія дзеці перажываюць. Адзінае, што нам застаецца, гэта зрабіць першы крок для адбудавання сваёй сям'і. І зрабіць гэты крок, пачынаючы менавіта з самого сябе. Не з кагосьці, але з самого сябе. Калі я люблю сваю сям'ю, калі я буду змагацца з маімі дрэннымі звычкамі, калі я люблю сваю сям'ю і хачу, каб яна была моцнай, трывалай на ўзор святой сям'і з Назарэта, то я павінен даверыцца Богу і паверыць, перш за ўсё, самого сябе, што я магу змяніцца, што я магу быць лепшым, што я магу жыць для сваёй сям'і, не для сябе. Усё гэта, напэўна, усе гэтыя, скажам, прыклад, цноты, гэтыя рысы сям'і бярем са святой сям'і з Назарэту. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце, кажа апостал народаў святы Павел. Як чулі сёння у другім чытанні, жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, мужы, кахайце жонак, дзеці, будзьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Вось менавіта просты план, дзякуючы якому можна добра развівацца, можа добра развівацца кожная сям'я. Дарагія браты і сёстры, як часта праз гэтае, можа, наше занядбанне, за нашай ляноты губляецца пачуццё роднасці і блізкасці ў сям'і, губляецца ўзаемапаразуменне. Каб гэтага не было, трэба нешта змяніць. Спачатку ў сваім жыцці, а пасля ў жыцці іншых. Немалаважным з'яўляецца таксама прыклад бацькоў для сваіх дзяцей. Ведаеце, яшчэ год таму служыў у Астраўцы і назіраў такі вельмі добры прыклад, які па сённяшні дзень застаўся у маім жыцці. Маладая сям'я прыходзіць у касцёл, бацька, маці і маленькае дзіцятка. Можа годзік, можа трошкі старэйшы, можа год і пару месяцаў. Бацькі становяцца на калені, вітаюць Пана Езуса, робяць знак крыжа. Я назіраў за гэтым за гэтым хлопчыкам, за гэтым маленькім дзіцяткам таксама, па прыкладу сваіх бацькоў, упала на калені. Не ведаючы, не ўмеючы яшчэ рабіць знак крыжа, біла сябе ў грудзі, бо видела, як бацька і маці гэта робяць, вітаюць Пана Езуса. Менавіта з такіх дробных прыкладаў і нараджаецца пасля, умацоўваецца вера. Дзеці, покажите указательный палец. Покажите указательный палец. Хто стоїть упереді, то бачить, так?
Паказалі дзеці ўказательны палец. Можам гаварыць, шмат гаварыць, але прыклад сапраўды лепш павучае. Таму давайце прыклад сваім дзецям. Вучыце не словам, але ўчынкам. Даверым жа сёння нашыя сэрцы і нашыя сем'і Богу і святой сям'і, каб умацаваныя прыкладам Езуса, Марыі і Юзафа, мы не баяліся жыццёвых цяжкасцяў, але з адвагою крочылі наперад. Выконвалі сваё пакліканне быць добрым мужам, добрым бацькам, жонкай, маці, паслухмянымі дзецьмі. Быць моцнай, сапраўднай сям'ёй. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Всемогутнього. Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, Зайца народженого, пред усіми веками. Бога от Бога, світлого от світла, Бога справедливого от Бога справедливого, народженого, нествореного, одинадцятого Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, пришел из неба, и целуется Духа Святого, с Девой Марией, все человеком, все за нас, скипелить, был замуженный и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сидеть вправо рожается, и снова придти в хвале, судить живых и помирных, и о его дарстве не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайця і сина походить, кому разом зайцем і сином належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророку, веру в один и святый католицкий и апостольский крестцев, познаю один хрест для отпущения грехов и чекаю воскрешения. Разом з Єзусом, Марією і Юзефом узнесем до Бога Отца молитвы за усе семьи. Молимся за святы касцёл, каб праз сваю дзейнасць ён сведчыў аб любові Езуса Христа да кожнага чалавека. Цябе просім. Молимся за тых, хто ў нашай краіне займаецца пытаннямі сям'і, каб яны клапаціліся пра яе сапраўднае дабро. Цябе просім. Молимся за каталіцкія сем'і, каб яны наследавалі святую сям'ю, жывучы ў шчырай любові. Цябе просім. Молимся за сужанствы, каб з Божай дапамогай яны ўмелі вырашыць усе складаныя пытанні. Цябе просім. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Молимся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Молимся у інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнае для памерлых сям'і Козел, для Вацлава і Францішкі. Цябе просім. Всемогутны Божа, прыймі ласкава ўсе просьбы і ўчыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю праз Хрыста, Пана нашага. Бога
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийняв ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь. Боже наш Отче, складаючи Тобі гетую ахвяру милостивлення, покорно Тебе просим, каб про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твою лаской и супокоем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серце, Ношими до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годна і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча Усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога, у бачнай постаці былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повія, хвали Твоя. Благословленный той, кто приходит в имя Пана, Госанна, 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 на вышинях. Госанна, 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 Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одном. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром, його допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули у надійного воскрешення, про Вацлава і Франтишку, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как за ими и мы хвалили и прославляли Тебе, пораз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святым будь имя Твое, приди молодецтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдельно дай нам сегодня, и отпусти нам праведны наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, но избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавцу нашего Иисуса Христа. От Твое владарство и моц. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру Ягоною. Пане, я не варто, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і будь здоровий.
Чукуте холодная зябка, где в павутине забыто павук. Мать избавила малое дитятка, спит смешиковый на сене хлопчук, что им приснил небо рака маленький, може анёл шепнуться услышь. Тибетеем, ты город старенький, може голубу, а може ты крыш. На коляды у тишині об'явився Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. На коляды у тишині об'явився Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. Хай хоть тепер, коли люди поснули, коли пригожа так ветер вяє, облачне серце родной матулі, Ловчик Ісус без тривоги засне, снить новоколе самотные мары, про вызволение от хлопота бед. А в Бетлееме бесчетная мамы, Господь Христос благословляет всю свет. На коляды у тишині об'явився Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. На коляды у тишині об'явився Бог з вишині. На коляды прямо з небес нам з'явився Господь Христос. Взор на небе ясный, только одна закопляет меня, что народилась ночью ясна, дивной новиной в Бетлееме. Что народилась ночью ясна, дивной новиной в Бетлееме. Глория голос несется в вышині, ангели вестку для нас принесли. Сьогодні нам Бог послав своего Сына, вечную радость неба и земли. Сьогодні нам Бог послав своего Сына, вечную радость неба и земли. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, как мы верно наследовали приклад святой сям'ї, и пасля клопотаў гэтага веку разом з ёю удзельнічалі ў радасці вечнай, праз Христа Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці,
а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Душпастарскія аб'явы. Святоружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Ружанцовай, у аўторак Маці Божай Міласэрнасці, у сераду Маці Божай Шкаплернай, у чацвер благаславёных мучанікаў з Беларусі, у пятніцу о 18 гадзіне нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, у суботу Маці Божай Чэнстахоўскай і ў нядзелю о 18 гадзіне каралевы веравызнаўцаў. Інтэнцыя на месяц студзень. Молімся аб Божым благаслаўленні для ўсіх слухаючых голас Духа Святога падчас трываючага першага дэцызіяльнага сінода аб шчодрым духоўным плёне дэцызіяльнага сінода. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 28 снежня свята святых немаўлят, мучанікаў. Будзем маліцца, дзякуючы Богу за дар жыцця, таксама перапрашаць за забіццё ненароджаных дзяцей. 31 снежня, апошні дзень каляндарнага года, а гадзіне 18:30 святая імша падзякі за ласкі, атрыманыя ў гэтым годзе. Вечарам пасля у 23:15 выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і набажэнства падзякі і перапрашэння, а о 24 гадзіне апоўначы урачыстае благаслаўленне і святая імша на распачацце новага года. Сардэчна запрашаем да ўдзелу ў гэтых набажэнствах і святой імшы. 1 студзеня урачыстасць святой Багародзіцы Марыі, святай імшы у 9 раніцы, пасля 11 гадзіне, 13, 18:30. А гадзіне 16 святой імшы не будзе. Гэта таксама сусветны дзень малітваў аб супакоі ў свеце. За удзел у публічнай чытанай або спяванай малітве гімна «Прыйдзі, стварыцель, Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст. Таксама першая пятніца месяца асаблівым чынам ушановам Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства ўзнагароджання сэрца збаўцы пасля святой імшы о 13 гадзіне. 2 студзеня ўспаміны святога Базыля Вялікага і Грыгорыя Назіянскага, біскупаў і доктараў касцёла. Першая субота месяца асаблівым чынам ушановаем беззаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. Набажэнства да Маці Божай о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 3 студзеня, першая нядзеля месяца, адарацыйная пасля святой імшы о 9 гадзіне выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, веночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13 гадзіны. Пасля сумы урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Дзякуем усім, хто прыняў удзел у акцыі дапамогі найбольш патрабуючым. У гэтым годзе 40 сямей атрымалі дапамогу на святы ад нашай парафіі. Дзякуй за адкрытыя і добрыя сэрцы. У закрыстыі можна набыць таксама календары на 2021 год. З нагоды ўспаміну святога апостала Яна, евангеліста, цяпер адбудзецца благаслаўленне віна. Принеслі ці не? Ёсць. Встанем. Паводле традыцыі святы Ян благаславіў келіх, у якім было атручанае віно, і такім чынам ачысціў яго ад атруты. Атрута – гэта сімвал ненавісці. Таму віно святога Яна няхай захвочвае нас да ўзаемнай любові, да якой асабліва заклікаў гэты апостол. Просім аб благаслаўленні прынесенага віна, каб яно нагадвала нам аб тым, што мы павінны ўзрастаць ва ўзаемнай любові, таму што Бог ёсць любоў. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Тваёй дабрыні, мы атрымалі віно, плён вінаграднай лазы працы рук людскіх. Твой адзінародны Сын, а наш Пан Езус Христус выбраў віно як знак новага запавету. Просім Цябе, благаславі гэтае віно і праз заступніцтва святога Яна Евангеліста захавай нас ад усялякай небяспекі, адары нас узаемнай любоўю і дапамажы нам жыць у спакоі і згодзе праз Хрыста Пана нашага.
Дякую за спільну молитву. З вірою прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть в супокої Христа. Stajency moje ze w narodzi i pobożnie swoje małe ręczki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewają mu. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, z nim kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, z nim kolęduje z nami cały świat. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.